Вітанкі, добрых ранкаў. Такое прыгожае святло, таму што світанкавае сонца, ужо як па класіке, можна сказаць. Прыехалі на Кошта да Капаріку з вельмі цікавай нагоды, якая па-любому ўжо ёсць у назве гэтага відэа. Удзельнічаць у спаборніцтвах па сёрфінгу. Проста і смех, і грех. Так, я вельмі люблю прачынацца на досведку, як вы зразумелі. Таму, чакаем. Учора была падрыхтаваная дошка, вельмі дрэнна, так што я чакаю на крытику. Гэта Get Ready With Me да спаборніцтваў па сёрфінгу. Зараз будзе адбывацца падрыхтоўка сёрф-дошкі. Толькі што гугліла, як што ўвогуле робіцца. Буду вообще ўпершыню ў жыцці такое рабіць. Так, это трэба сказаць, што это моя першая ў жыцці дошка. Моя сур'ёзная. Так што фен, шкребок там недзе, новы вакс, якім я буду пакрываць. І далей будзе працэс. Хочацца працытаваць сучасны беларускі рэп і сказаць дзьму і забіваю, але дзьму і адшкрабаю. Я просто ў шоку ад таго, наколькі яна, аказваецца, белая. А тут трошку ўжо такія ад песка, хутчэй за ўсё, яшчэ, можа, ад майго SPF-стіка. Але, такая белая. Зараз будзем рабіць усё наноў. Галоўная складанасць зараз для мяне была з тым, які выкарыстоўваць вакс. Таму што калі у плане тэхнікі мне зразумела, як менавіта трэба наносіць яго, то з тым, які вакс выкарыстоўваць, у першым жа відэа, якое я нагугліла, адразу бейс вакс. Я не ведаю, што такое бейс вакс. Я ведаю толькі вакс для халоднай вады і для цёплай, адпаведна той, у якой вы сёрфіце. У Партугаліі зразумела, што гэта халодная вада, таму у мяне ёсць вось такі халодны з Дэкатлона і вось такі суперкласны цёплы з Канарскіх выспаў. Мне калісьці дарылі яго сябры. Вось. Так што для мяне стала нейкай навінкай, што існуе нейкі бейс-вакс. Так што прыйшлося спытаць у чата GPT, што гэта такое, і таму гэта спецыяльны вакс, які вось наносіцца ў такіх выпадках. Адзін, можна сказаць, раз, як аснова, бейс, зразумела. А наверх ужо пастаянна потым наносіцца такі, калі вы сёрфіце ў халоднай, альбо вось такі, калі вы сёрфіце ў цёплай вадзе. Але адсутнасць гэтага бейс-вакса не праблема, як мне сказаў чат GPT. Так што будем усё рабіць вось гэтым халодным ваксам. Паглядзім, што атрымаецца. Дарабліваю апошнія штрыхі і вяртаемся ў дзень спаборніцтваў. Трэба патлумачыць, што спаборніцтвы, у якіх я брала ўдзел, гэта чэмпіянат Чэхіі. У іх прахадзіў нацыянальны чэмпіянат, які адбываўся некалькі дзён, і яны вызначалі пераможцаў у розных катэгорыях, але яны асобна зрабілі катэгорыю International, інтэрнацыянальную, куды запрасілі да ўдзелу усіх жадаючых прадстаўнікоў розных краін. Я была даволі здзіўлена колькасцю спонсараў, якія падтрымлівалі ўсё гэтае мерапрыемства, улічваючы, што Чэхія не супертасёрферская краіна і не мае выйсця да акіяна ці да мора. Так, апошнія навіны. Схадзілі з самага раночку, самае першае, схадзілі на раскатку, так сказаць. Адчуць акіян, адчуць, якія сёння ўмовы. Потым трошку перакусілі і схадзілі нават у сёрф-шоп з
обновочка. Fácil. Prazer. Conhecemos bastante Gonçalo, sou Muita boa gente, já. Sim, É uma boa exatamente, gente. exatamente. З нагоди споборництва нам вирішила наша серф-тренерка, можна сказати, зробити подаруночки, так що ще будуть подаруночки з серф-шопа. Тепер буде голова Я по теж даховій. хочу фоточку. Так що максимально приємний день. Кожний день такий. Ось, а тепер уже все. Кількість речів. Видвигаємося на пляж-пляж. І вже будемо чекати свого хіта, свого запливу. Уже самі споборництва. Уже стільки справ перероблено до самих споборництв, що вже... Ладно, не буду казати, що нічого не хочеться, уже вельми хочеться, наоборот. Ось, поглядім. Перад пачаткам нашай катэгорыі нас сабралі на інструктаж, дзе патлумачылі правілы агулам арганізацыі спаборніцтваў. Далей ужо вярнуліся на пляж, пераапраналі свае гідракасцюмы. Тут я апранаю блакітную лайкру. Гэта агулам адно з правілаў спаборніцтваў, што кожны атлет апранае лайкру свайго колера, каб суддзям было лёгка ідэнтыфікаваць кожнага сёрфера ў вадзе. Хвалі былі дастаткова маленькія у той дзень, таму для мяне ідэальна падходзілі. Sophia, you need a 3.16 to go further. 5, 4, 3, 2, 1. Як вы маглі пабачыць, у сваім раўндзе хіце я заняла 3е месца і не прайшла ў наступны круг, у наступны раунд. Але ўсё адно засталася супер задаволена сваім выступам, дзейнічала адпаведна плану і ўсё атрымалася. Нягледзячы на тое, што гэта былі спаборніцтвы і мы вырашалі, хто з нас лепш, атмасфера была супер цёплая, сяброўская, спакойная і мне дужа-дужа спадабалася і я думаю, што я б хацела калі-небудзь яшчэ паўтарыць.